Вось усе чакаюць, так, ну калі нарэшце Лукашенко пачне гэты транзіт. Я думаю, не чакае гэта адзін чалавек, это Лукашенко. І калі мы будзем браць сітуацыю ў Беларусі, дык тут, ну у той сітуацыі, у якой мы цяпер знаходзімся, Беларусь знаходзіцца, рэжым знаходзіцца, аперацыя пераемнік, гэта не ведаю, гэта як стрэл сабе ў скроню. Вось нават там не тое, што ў рускую рулетку, а канкрэтны стрэл у скроню. Бо немагчыма будзе перадаць у цяперашняй сітуацыі ўладу так, каб усё захавалася. Я думаю, ён гэта разумее, ну прынамсі ён адчувае. Но зноўку, калі ён адчувае рызыку гэтай аперацыі, ён будзе працягваць трымацца за ўладу і адцягваць свой канец, як мы любім казаць, вось да, ну вось гэтай самай мяжы, калі гэты канец нарэшце парвецца і ўсё. І ён застанецца з канцом у сваіх сініх пальцах.